Спачатку была ідэя. У 11-й школе напрыканцы 2018 года прыдумалі праект 30 добрых спраў, якраз па колькасці класаў у дадзенай альма-матэр. Дык вось, вучні 7 А і 9 Б аб'ядналіся і вырашылі дапамагчы бяздомным жывёлам. Сабралі сродкі, закупілі кармы і ветпрэпараты для чацвераногіх і накіраваліся ў ветклініку Святланы Булкінай па вуліцы Валынца, бо валанцёры грамадскага аб'яднання па абароне жывёл «Шанс на жыццё» актыўна супрацоўнічаюць менавіта з гэтай установай. Доброта спасает людей. Добрый человек – это тот, кто любит людей, помогает людям и окружающему миру. Спешите делать добрые дела. Старшакласнікі пабывалі тут яшчэ летась, а паколькі школьны праект спадабаўся ўсім і плаўна перайшоў у новы навучальны год, то вучні 7 А і 9 Б класаў тэму і дзейнасць вырашылі не змяняць, скажам так, і накіраваліся ўжо па знаёмым адрасе. Той выпадак, калі словы пра добрыя справы не завісаюць у паветры, а знаходзяць практычны водгук у душах дзяцей і дарослых. В следующем году мы также будем продолжать это дело и призываем все школы, чтобы они нам помогли и приносили сюда корм и какие-то пожертвования животным. Валанцёры з аб'яднання «Шанс на жыццё» удзячны і вучням 11-й школы за іх добрую, а галоўнае карысную ініцыятыву, а таксама ўсім сваім добраахвотным памочнікам. Шарыкі і муркі, якія апынуліся на вуліцы, змогуць знайсці сабе новых гаспадароў ці перажыць час пік у бяспечных умовах, абагрэтымі і накормленымі, дзякуючы нераўнадушным маладзечанцам, дарослым і дзецям. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ.